добиться, потому что не было доступа к кислороду. Через несколько годин они почали разлагаться. Все хотя бы опознать, близкие люди остынули, и они даже если мы не будем выходить в живые, мы повинны им спынять. Добрый вечер, это Олег Груздзилович. Я нахожусь каля будинку КДБ у Менску. Тут знаходится центральная управа КДБ. І тут ось тільки що мусить початися праз 5 хвилин, як було заявлено. Миколай Статкевич мусить почать акцию «Ланцуг памяти», он так называет. Это день напомина про расстрелянных. И, как сказал Миколай Статкевич, вот зараз для журналистов это не просто день напомина про расстрелянных по жертв репрессий, а день отказности за то, что тут зробилось. Николай, вы сказали, что это не только про день памяти расстрелянных, это день отказности тех, кто это зробил, так? Абсолютно. Я хочу сказать, хотя мы эту дату призначили на годовину расстрела белорусской интеллигенции. На самом деле это мемориальная акция, памятная по сотням тысяч забитых белорусов, по селянам, яких раскулачивали, там ссылали сотнями тысяч у тундру, они там все гинули. Дети загинули все. Про тих рабочих, службовців, селян, які там по доносу дурному, яких праз цей конвейер пускали в гулаг або розстрілювали. По всіх. Але гэта акрамя памятная акція, гэта акція адказнасці, бо яны працягваюць. Яны працягваюць гэтыя правакацыі, нават у курапатах не саромеюцца. Хто поверыць, што гэты рэстаран там выпадкова з'явіўся? Это свядомая правакацыя, каб завязаць туды дэмакратычных актывістаў, каб, магчыма, там вот зараз крымінальную справу узбудзіць і так далей. Все ідзе з гэтага дому. Правакацыі, пераследы журналістаў Белсату, Хартыі па справе Белта. Провокации супраць профсоюза РЭП, супраць палітычных актывістаў экалагічных. Міліцыя толькі і суды толькі выканаўцы. Мы ведаем пра гэта, і мы сёння будзем стаяць тут, як маўклівы напамін пра адказнасць. Не думайце, калі вашы папярэднікі пазбеглі адказнасці, калі вы дагэтуль да ката ўносіце кветачкі на шыкоўныя помнікі, што вам таксама забудзецца. Мы некалі і тых катаў прозвішчаў згадаем. І тых помнікаў шыкоўных не будзе на нашых лепшых могілках. Падумайце пра гэта і ўзважвайце, што вы робіце, каму вы служыце. Господин Статкевич, акция, формат акции, как вы сказали, будет это маўклівае стаяние со знижками, так? Так. Но покуль она не началась, вы только что рассказывали про некую жудасную историю того, что было знойдено ў сутарэннях КГБ. Повторите, ласка. Гэта было ў познія савецкія часы. Вельмі шмат мінчан было, таких карэнных вельмі у мяне ў саслужбоўцах. І от ад іх прайшла такая інфармацыя, прычым не ад аднаго, што там ёсць сутарэнні, яны, дарэчы, мы потым пойдзем да іх, яны іх зараз замуравалі. З боку от этой улицы Гарадскі вал да комплекса будынкаў МУСа. Дык вот, там рабілі ремонт і знайшлі адзін падвал, памяшканне падвальнае. Яно было замураванае, яно было завалена трупамі. І яны былі вельмі добра захаваныя, як толькі што быццам іх недавно забілі. Але праз некалькі гадзінаў яны пачалі разлагацца, таму што кісларод паступіў. Ведаеце, іх яшчэ можна было сфотаграфаваць, установіць, чые гэта парэшткі, але іх проста згрэблі, некуды звезлі далей ад людзей. Вы іх не бачылі? Я іх не бачыў, але такая інфармацыя хадзіла. Будзе шмат такіх плётак, чутак, праўдзівых ці не, пакуль яны проста не пусцяць туды людзей. Калі яны проста не правядуць там раскопкі, калі яны не адкрыюць нам архівы. Што яны захоўваюць, каго яны ахоўваюць? Людзі маюць права ведаць, што з імі. Я толькі дзякуючы Баракова там у агульных рысах ведаю, дзе, як і за што, па якому артыкулу забілі майго дзеда. Але сотні тысячаў людзей не ведаюць этого. Дзякую вам, дзякую. Нагадаю, мы з вами присутнічаем на акції «Ланцуг памяти», якая праходзіць 29 кастрычніка. Сёння, вось якраз па дадзеных згаданага Миколаем Статкевичем даследчика, гісторыка, пісьменніка Леонида Маракова. В эту ноч тут, магчыма, у сутарэннях КДБ было расстраляна больш за
130, а па дадзеных Маракова і болей 160 прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі, сярод якіх вельмі шмат было пісьменнікаў, паэтаў, такія імёны, як Міхась Чарот, Міхась Залескі, Леонид Кулаков и другие активисты запаливают первые знички. А вот этих письменников, представников интеллигенции, там были не только письменники и поэты, там были представники держаппарату, як наместник министра Василий Сташевский, там были инженеры, лекары, вядомыя асобы, вядомыя інтэлігенты. Вось гэтых людзей, пададзеных Леоніда Маракова, расстралялі ў адну ноч. Ён мяркуе, гэты даследчык меркаваў, што гэта было зроблена наўмысна, менавіта каб такі зрабіць падарунак савецкай уладзе да 20-годдзя. Это было, нагадаю, был 1937 год. Пры гэтым Леонід Мараков вылічыў такую лічбу, што ўсяго больш за 500 беларускіх літаратараў было рэпрэсавана, знішчана, ці проста рэпрэсавана, ці таксама рэпрэсавана вось за часы сталінскіх рэпрэсіяў. І гэта большая лічба, чым ўсіх іншых прадстаўнікоў іншых нацыянальнасцяў. Напрыклад, он вылічыў, што ва ўкраіне гэта тычылася рэпрэсій, тычыліся 40% літаратараў, в Расіі 10-15%. Толькі Беларусь зазнала амаль татальнае знішчэнне літаратараў, асабліва маладых літаратараў, тых, хто увасабляў маладую беларускую нацыю, яе адраджэнне. Чаму так нішчылі беларускіх літаратараў, беларускую інтэлігенцыю? Такім пытаннем задаўся Леонід Мараков, даследчык. І вось ён якраз знайшоў гэты спіс тых людзей, расстраляных у гэтую ноч. Ён пра яго стаў пісаць, і вось ужо больш за 10 гадоў грамадскасць Беларусі адзначае гэты дзень як дзень памяці ахвяр рэпрэсіяў сталінскіх. Але вось мы толькі што чулі ад Мікалая Статкевіча, што гэта трэба ставіць пытанне шырэй. Гэта не толькі дзень памяці аб рэпрэсаваных, гэта таксама і дзень напаміну пра адказнасць, бо дагэтуль, як сказаў Мікалай Статкевіч, людзі, якія былі адказныя за гэтыя рэпрэсіі, не пацярпелі, не панеслі адказнасць, не былі пад судом, не аказаліся пад судом, не былі інакш прыцягнуты да адказнасці. Некаторыя з іх, канешне, у жыцці сваім пацярпелі. Вот Леонід Мараков згадваў, што паводле ягоных дадзеных ён правяраў, даследаваў гэта, што у 1953 годзе па смерці Іосіфа Сталіна шмат тых катаў, тых, хто ўдзельнічаў у рэпрэсіях, канчалі жыццё самагубствам. Магчыма, яны баяліся, што хутка іх прыцягнуць да адказнасці. Но потым гэты працэс не пайшоў. Крыху некаторых прыцягнулі да адказнасці, нават пасадзілі. Но это былі адзінкі следчых, а ў асноўным апарат захаваўся, і рэпрэсіі ў той ці іншай форме працягваліся, менш трагічна, але працягваліся. Тым часам мы бачым, што ўжо больш за 20 чалавек прыйшло сюды стаць са знічкамі. Мікалай Статкевіч прыйшоў з жонкай Марынай, тут іншыя актывісты, ягоныя паплечнікі. Я бачу спадароў. Вот Олесь Абрамович тут стаіць, Леонид Кулаков, там далей Вольга Мікалайчык. Ёсць і незнаёмыя твары, але я вось вам скажу, што з журналісцкага досведу, што я не хачу падыходзіць да гэтых людзей, як было раней, і пытацца ў іх пра тое, чаму яны прыйшлі сюды, бо гэта для іх небяспечна. У мінулым годзе на такой жа акцыі я падышоў да чалавека сталага ўзросту вось з такім пытаннем, чаму вы прыйшлі на эту акцыю. Ён шмат распавядаў, што перажывае за то, што адбывалася в Беларусі, дамагаецца, каб прыцягнулі да адказнасці тых, хто это рабіў. Чалавек назваўся, а потым я ведаю, што яго прыцягнулі да адказнасці, пацягнулі ў суд. Ён мне званіў, я пра гэта расказваў. Таму вось кожная наша такая вот журналісцкая цікаўнасць можа абарачвацца да простых актывістаў пэўнымі рэпрэсіямі. Але ёсць сярод актывістаў людзі, якія нічога не баяцца. Вось это Вольга Мікалайчык, вядомая
змагарка, активістка, змагарка, абаронца Курапатаў. Вольга, можна да вас звярнуцца? Можа, вы скажаце, чаму вы прыходзіце кожны год сюды зноў? І, магчыма, рэпрэсіі пасля гэтага зведаеце, але тым не менш прыходзіць. Калі мы забудемся на генію, якіх расстрелялі сёння ноччу 100 чалавек, дадзеных Богам нашай нацыі, больш нават, так, то забудуцца на нас, калі нас паложаць у ямы расстрельныя ні за што. Калі мы прыходзім сюды, мы адраджаемся як нацыя, мы адраджаемся як народ, мы адраджаемся як народ здольны змагацца за сваю свабоду, разумееце? Гэта вельмі важна. І я вельмі шаную і люблю ўсіх гэтых людзей, якія сёння тут прыйшлі, не пабаяліся. Во імя свабоды нашай нацыі, во імя памяці пра безвінна забітых, каб гэта ніколі не паўтарылася, бо гэтыя людзі сядзяць, якія сядзяць у гэтых камбінетах, яны спадкаемцы, і яны дасюль робяць сваю чорную справу. Я нагадаю, Захаренко, Красоўскі, Ганчар, Завадскі, Яна Палякова, Алесь Зайцаў з Гомлі павешаны, Вераніка Чэркасава. Я іх усіх памятаю, малюся. Во імя Ісуса пасылаю свае малітвы этим людзям, мы не забыліся на іх. Ольга, вы працягваеце ўдзельнічаць у абароне Курапатаў, у пікетаванні рэстарацыі паедзем. Сёння Мікалай Статкевіч згадваў пра эту рэстарацыю. А скажыце, калі ласка, ці бачны некая перамога ў гэтай справе? Любы рух, ён мае сэнс. Там шмат зроблена для брамы рэстарацыі. Сёння я не бачу сэнсу стаяць там, трэба выходзіць бліжэй да сутнасці, да тых, хто вінаваты, да ўлады, і казаць злачыннай уладзе, што вы банда, якая будзе адказваць. Ну, да прыкладу, у мяне ў намерах яшчэ каля Кальцавой пастаяць там, дзе Усаты ганяе з Драздоў в Астравец, в Астрашыцкі гарадок, то бок, і в Астравец таксама. Разумееце? Я хочу пастаяць там, пазлаваць, нагадаць яму, што ён вінны, што ён спадкаемец НКУСаўскай сістэмы, што ў нас за кратамі сёння вельмі шмат людзей, якія рэпрэсаваныя за свае думкі, за свае погляды. Такіх людзей процьма, Міхась Жамчужны, Баранович Святаслаў, Тарас Аватараў, Ілля Валавік. Колькі мы не ведаем яшчэ, десяткі тысяч. У нас па сфабрыкаваных справах сядзіць не толькі палітычныя, шмат людзей. Гэта сістэма бесчалавечная. Ёй трэба нагадваць, што яны будуць адказваць, прыйдзе момант, разумееце? Добра, дзякую. Это была Вольга Мікалайчык, грамадская актывістка, абаронца Курапатаў, якая штогод прыходзіць сюды на акцыю. Нагадаю, тут праходзіць акцыя «Ланцуг памяці», якую склікаў былы палітвязень, былы кандыдат на прэзідэнта Мікалай Статкевіч. Вось мы бачым, што тут ужо каля 20 актывістаў са знічкамі. Эта акцыя праходзіць у такім маўклівым фармаце, без прамоў. Ну, вось Мікалай Статкевіч працягвае раздаваць інтэрв'ю. І таксама выказваюцца іншыя удзельнікі акцыі. Толькі што мы размаўлялі з Ольгай Мікалайчык. Яна, дарэчы, нагадала пра імёны зніклых беларускіх палітыкаў і журналіста Змітра Завадскага. Гэта, нагадаю, былы міністр унутраных спраў Юрый Захаренко. Гэта Віктор Ганчар, ягоны сябра бізнесоўца Анатоль Красоўскі і Зміцер Завадскі. І таксама Ольга Мікалайчык нагадала пра наяўнасць дагэтуль, на яе думку, у Беларусі палітзняволеных. Яна назвала праабаронцу Міхаіла Жамчужнага, Святаслава Барановича, удзельніка плошчы, які быў асуджаны ўжо двойчы, апошнім разам за паводле абвінавачання ў нападзе на міліцыянта, які быў перапрануты. І вот сапраўды недавно сталі вядомыя факты, што Святаслава Барановича зноў рыхтуюць да суду. Ужо калёні яму пагражае працяг прадаўжэння пакарання. Скажу колькі словаў пра тое, што адбываецца вакол нашай акцыі. Тут за ёй уважліва сочаць міліцыянты, здымаюць на камеру. Вакол людзі ў цывільным з тэлефоннымі трубкамі, з правадкамі
в ушах, яны паведамляюць пра тое, што адбываецца. Калі я падыходзіў сюды да этого месца, то я бачу аўтазак каля стадыёна «Дынамо», вялікі аўтобус адзін, не аўтобус, а МАЗ, прабачце, каровачка так званая, і таксама некалькі такіх мікрааўтобусікаў, якіх звычайна мабілізуюць, прывозяць на нейкія масавыя вулічныя акцыі, апазіцыі. То бок, на всякі выпадак, відаць, улада падрыхтавала і такую тэхніку, але пакуль разгону і нейкіх захадаў не было супраць дэманстрантаў. Другі, што вось да акцыю наблізіўся, падышоў до нас Владзімір Некляеў, вядомы паэт, пазіцыянер, таксама былы кандыдат на прэзідэнта. Сейчас я подойду до яго, ён зараз размаўляе з Міхаілам Статкевічам, но потым мы зададзім яму некалькі пытанняў. Я сяду. Спадар Владимир, Добрый. скажите, какие слова для Радио Свобода вы пришли на эту акцию насуперак ці за? Я не насуперак, нечаму там, ці каб некаму нешта давесці, просто я тут сядзеў. Тут американцы, так? І калі я тут сядзеў, я часцяком думаў пра адну і тую ж рэч. Асабліва ўначы, калі там ходзіць варта, вось Мікола вам скажа, там 18 камер, і калі ідзе гэты вартавы, ён увесь час этой цівочкам ці кармушкай браць, і ты ведаючы, што ты ўжо не 37 годзе. Ну нешта змянілася, правда? І што цябе не павядуць у сутарэнні страляць. Ну, вот міжволі напружваешся і халадзееш. Вот Это кожны раз, калі так і ходзіць. Ну, ночі уже днем не скажу, что кожны раз. Але і там дзіўным чынам працуе інтуїція. От слыхав вострыбны зрок. І от колькі разоў угадваў, от як бы няма ніякіх падстаў для начнога допыту, там, асабліва з прыстрасцем, як яны кажуць. Але вот нешта падказвае будзе. І от ніводнага разу не памыліўся. Дык вось, калі я, ведаючы, што ўсё-таки мяне страляць у патыліцу не буду, так себе там адчуваў. Што адчувалі яны? Ведаючы, дакладна, ведаючы, што вось зараз могуць прыйсці павесці. Маладыя хлопцы, па 20-30 гадоў. Ну, свядома, што Алесь Дудар напісаў на камеры, на сцене камеры, за што мяне там. За што мяне? Ну, верш. Так не толькі ж тут, боже мой, косткі іх вунь, хадыка, дзе там па Новосібірскам, па ўсёй гэтай так званай савецкай тэрыторыі яны раскіданы. І таму не прыйсці, не ўшанаваць іх памяць я просто не магу. Просто не магу, таму што гэта мае кроўныя браты, гэта мае папярэднікі. І, дарэчы, каб не яны, не кажучы ўжо там пра Коласа, пра Купалу, Богданович, я б, можа, на той шлях і не стаў. Але не дазваляе сумлення. Яны, ну вось яны на шлягаты сталі, іх пазнішчалі, пабілі, і тады, а за імі што нікога няма, і што тады, як гэта ўсё будзе просто выглядаць? Ну, мала сказаць, не хораша, это будзе просто здрадніцтвам. Прычым яны, ну, сапраўды проста магутныя таленты былі, кляшторны тоже. Да, боже мой, да, там 10 чалавек можна сказаць, што это будучае геніяльнае просто. Валер Маракоў, так? Маракоў тоже, так. І якія ў іх гэтыя спадзяванні былі, у того ж Маракова, як хораша тут, як там, як тут хораша, як свету многа. Срэбны месяц прылёг на кусты. Я іду сваёй роднай дарогай, зноў вясёлы, зноў малады. Ён той вясёлы і малады, а мы што там 30 нема. Господи, твоя воля. А вы ведаеце, што сёння на заходніх могілках паставілі помнік? Я быў на заходніх могілках. Леоніду Маракову, так? Так, паставілі, скінуўшыся ўсім беларускім светам,
поставили помнік чалавеку, які зрабіў тытанічную працу. И он эту ночь открыл, так? Больш за 20 тысяч забытых имен. Уявите себе, вот тут насупраць стадион «Динамо». Так вот, целый стадион забытых именов человек вернул в истории. И вернул нашу память, нашу свядомость. До сегодняшнего дня люди глубоко и не ведают, что отбылось по сутности. Вот ты, кого не зачапил террор, кого зачапіў, тыя ведаюць. Так, дзед пазнішчалі бацькоў, дзядоў, братоў, сясцёр, тыя ведаюць. А каго не зачапіў, дык што там такое было? Ну, некага забілі, Сталін там змагаўся за ўладу, што тут такого? Не, это быў геноцид. Ці, можа, не хочуць ведаць, бо трэба задаваць пытанні. А што цяпер? На сегодняшний день и не хочуць. Вот я не скажу, что просто про забыякавасць, про нішчымнасць душы. Люди, може, генетично стаміліся ад усяго гэтага. Вот праз усе вякі адны пакуты, адна кроў, і люди, можа, стаміліся, ну, хочуць у гэту фортку, якая выпала паміж, ну, вот пасля Другой сусветнай вайны, неяк дыхнуць паветрам, завесці дзяцей, сем'і. Я тут нікога не хочу судзіць, але страта памяці – это не проста нейкая, ну, з'ява гістарычная. Гэта біофізічная, псіхалагічная з'ява, гэта замутненне мазгоў. І рана ці позна такі народ, такая нацыя за страту памяці можа паплаціцца. Весь час узнікаюць нейкія імёны, усплываюць тыя, каго адкрыў Валер Маракоў, Леонид Фарыкоў, прабачце. Я сёння, вось, чытаючы пра яго, убачыў імя маладога літаратара Сукала. Адразу я згадаў іншага Сукала. Так? То есть весь час мы можем кагосьці знаходзіць сярод гэтых людзей, сваякоў, дальніх, блізкіх, так? І рабіць нейкія высновы. Чаму мы не робім гэтай высновы? Чаму грамадства не робіць? Ну, это ж даўняя рэч. Уладе дапамагаеце, не? Безумоўна. Ну, вот сённяшняе святкаванне, скажем, стагоддзя камсамола, такое помпезное, як быццам тут, у Беларусі, слухайте, нарадзіўся гэты камсамол. Вот это смешновато, з аднаго боку, перацягванне ўсіх савецкіх традыцый, перамогу так спрабуюць перацягнуць. Вот мы там Берлін бралі, цяпер, оказывается, мы тут камсамол заснавалі. Дарэчы, камсамол гэтай заснаваўся, правда, ім. Я прысутнічаў на гэтай, так сказать, акцыі. І я не супраць таго, каб моладзь аб'ядналася, аб'ядноўваецца ў нейкія суполкі, хай яны там і са свядомасцю якой загодна. Ну, не крайняй, конечно, там, не фашыстоўскай, ніхто не супраць, але ўсё-таки трэба неяк выйсці, сказаць ім, ну, встаньте, давайте, хлопцы. Там же расстралялі не толькі паэтаў, усіх сакратароў ЦК того самого камсамола, чыкалі аднаго за адным. Ну, так, гэта ж, вот, як гэтыя мае крэўныя браты, якіх пабілі тут паэты, так там, тады ўжо, калі вы традыцыі пераймаеце, тыя ваши крэўныя браты. Але можу нагадаць, що у суботу я быў на суботніку ў Курапатах, там бралі ўдзел і актывісты БРСМ. Калі б яны хацелі браць удзел, непасланыя, яны б там даўно ўжо былі, хоць адзін крыж паставілі. Они просто прыйшлі, спілавалі. Яны нават не пілавалі, толькі адносілі чуркі, якія ўжо былі спілаваны леснікамі. Ну, я перабольшваю, я разумею, што ніхто там свядома яго не пілаваў, але так вот, па тым, як было зроблена вот такое уяўленне. Я яшчэ раз скажу, не суддзя я ім, і я разумею, вот і хлопцаў, дзяўчат, трэба рабіць кар'еру. А як я зробіш, што па-за ўладай? Ну, у апазіцыі не, конечно. А калі там эта ўлада зменіцца, Бог я ведае. А трэба неяк жыць, кватэру неяк займець, сям'ю. Вось ідуць людзі туды. Дарэчы, і ў літаратуры, ну, вот той же саюз пісьменнікаў, так званы, праўладны. Чаму ён утварыўся? Ну, таму што людзі, не толькі таму, што была прынята рашэнне гэты саюз пляжыць, а замест яго там. Не, людзі ж хацелі знайсці там недзе прытуліцца, зарабіць нешта, вот туды яны і падаліся. Гэта ўсё мне зразумела. Але калі і з таго боку, і з гэтага боку гаворыцца пра нацыю, гаворыцца пра кансалідацыю, то давайте неяк ужо да гэтага практычна падыходзіць. Добра, дзякую вам, Владзімір. Спадзяюся, ваш заклік будзе пачуты. Нагадаю, гэта быў Владзімір Некляеў, вядомы беларускі паэт і палітык, былы кандыдат на прэзідэнта. Ён прыйшоў на эту акцыю. Яна называецца «Ланцуг памяці».
каб удзельнічаць у ёй і аддаць даніну памяці расстралянам. Актывістаў ўсё больш. Вось тут прыйшла і Ніна Багінская, вядомая актывістка, якая прыходзіла адна да этого будынку з плакатам «Свабоду народу». Вось мы зараз таксама паслухаем яе. Вось Белсад падышоў, і мы паслухаем, што ж яна кажа. Ви активно удзельнічалі ў Курапатскай варце, але таксама і усе вось акцыі каля КДБ. Скажите, будь ласка, чаму для вас гэта важна? Чаму вы прыходзіце? Ці не ўзнікае нейкага страху, бо былі затрыманні, было ўсё? Скажите нам, калі ласка. Ну, удельничаю в акции, бо я все ж с БНФ с 88 года. Это мой гонор. Я лечу, что не все справдилось БНФ, что мы матали, мели на мэти отраджения не справдилось. И домой я лечу потребным каяться, что у меня не отбылось, и приходить на все акции, что проводятся всеми партиями и рухами в нашей державе. А на вот КДБ у меня так само неоднозначное ставление. Коли мы звалили коммунистов, эту диктаторскую владу, фашистовскую фактично, до влади прийшли усё ж КДБисти зараз, яны панують. І ті репресії, що зараз протягуються в відносинах до молоді і до старих, це усё ж виніки діяльності вот этой посттоталітарної системи КДБ, які нащадки НКВД. Це раз. Але з іншого боку, ми весь народ, в кожній структурі є так само наші люди. Колись, я вже повторала тут в інтерв'ю, померлий Геннадій Банкевич, вояр, він один із моїх керівників БНФ, бо був відказаний за Мінську область. У які годи це було? Это с 80-х по 90-х годы, пока он не помер, я с ним раилась, бо он как войсковец отчувал ситуацию и войсковое оставление в нашей державе. И когда в 99-м году пошел раскол в БНФ, я вельми за это была узрушена и переживала. И я раилась с Банкевичем. Мы тогда разумели, что в наши шереги были засланы люди с КДБ, которые нас сварили, специально обговорываючи друг друга. Вот, ну и я Банкевичу сказала, ну что, они наши вороги. А Банкевич Геннадий мне сказал, видишь, Нина, в любой структуре есть наши люди и ихние. Тому не треба их всех ганить в певный час X, они так само будут на нашем боку. Тому що мені на них свариться. А поскольку я лічу, що вони зараз керують нашою політичною обстановкою, то треба сюди з всіми акціями, протестами так само до них звертатися і потребувати, щоб вони так само мали сумління, розум і дійничали усе ж не по хлусні, а по правді і по справедливості. Дякую велике. Хай ласка. Господаря Ніна, а як проходить ваша вахта Куропатська? Чи приходите ви сюди ще, туди ще? Куропатская вахта затягнулася. С травня месяца я старалась ходить кожный день, как заборонить основание этого ресторана. А потом я физично так само не смогла. Як партії вирішили дежурить кожний партія, виставляя певних людей в певний день. Ну, я выбрала себе авторок. Иногда прихожу, ну, редко, прихожу в інший день. Короче, я свободный человек, но авторок я лічу обов'язок прийти потримати. Учора на Куропатах, я, як думаю, і бачила, серед політиків, які думають, що робити з цим рестораном, прийшли до той виснови, що треба триматися до опошнього, до кінця, щоб припинити здек над нашей нацией, как припинить основание этого ресторана, и чтоб ніколи там не бавились люди на наших костках. И я лечу, это правильно. Ну, у вас еще есть силы для китования дальше? Покуль вот я сюда пришла, вот зничку принесла, правда, вот такую механичную, а лишь что маю, то маю. Вот, будут силы, будет життя, будет здоровье, так и буду ходить. А куда денешься? Вас же штрафуют за эти пикеты. Сколько на вас уже штрафов? Я за громадянські, вот эти політичні пікети, що тоді за свята 25 соковика, за виходи супроть закона об дармоедах виходила на всі мероприємства. Это был 16-17 год. Мне дали, я получила штрафы до 350
миллионов. Ой, это сколько? Коля 40 тысяч рублей. Коля 40... 35 тысяч. 35 тысяч. А потім я не люблю арифметику и подліки, я кинула лечить. Але вот за удел в этих акциях на Куропатах там уже несколько тысяч долларов. Бо нават за один плакат «Беларусь репрессованная», с которым я ходила тут 2 раза на КДБ, по центру ходила, и ходила на Куропатах 1 раз. Вот за 3 плаката они мне дали за первый выход 50 базовых, за других выход 40 базовых, за третий выход 30 базовых. И вот зараз лежит поведомление с Першамайского суде, так само дали за этот плакат, что они засняли меня на Куропатах, а сколько я не ведаю. Ну так вот, и лечите, напевно, и еще там на 10 тысяч есть. А на яка мне розница? Это гульня или что? Это гульня и здек. Смеху варта. Эти гроши у вас все равно немає, ви заплатити ви їх не можете. Ніколи не буде. А потом, что я такого роблю? Что я такого роблю? Ходжу с плакатом, у нас не заборонено. І ввогуле, я щиро кажу, я лічу эту уладу нелегітимною, вона для мене не існує. Пусть беситься, як ти, паяці на дроті, цирк на дроті, як кажуть. Ну, нехай куляются, а я не буду куляться. Вот хожу, вот тут помогаю молоді, каб молодь не з'їжджала з нашої країни. Бо шмат молоді з'їжджає, їм нема де працювати, нема де вчитися. І чим буде їм платити на пенсію? От цікаво, коли здольна молодь з'їде, а не буде. Москва им не даст пенсии. Москва их пошлет только оборонять межи с Китаем. А война с Москвой, при той уладе, что зараз існує в Московії, эта война будет весь час. Добре, дякую, господарня Ніна. Дякую. Нагадаю, ми знаходимося на акції «Ланцюг пам'яті». В цьому ланцюгу ніде 20 чоловік. Люди стоят со зничками. Они пришли у день вечера 29 костричника. Это день, так званый, ночь расстрелянных поэтов, день расстрелянных поэтов, так и называют. Это день, ночь с 29 на 30 костричника 1937 года. Тут, ось у этом будинку, у его сутареннях, тоді там была закрытая турма «Анкус», а теперь там за этим будинком у дворы изолятор КДБ, слідчий изолятор КДБ «Американка». Дик ось по звестках доследчика Леонида Маракова, менавіта тут были расстреляны больше за 100 представников белорусской интеллигенции, среди яких было шмат поэтов, письменников, про их сказал и Владимир Некляев, поэт, и Микола Статкевич. И на заклик Микола Статкевича сюди якраз і прийшли люди з цими зничками, щоб нагадати про цих людей, почтить їх пам'ять, а так само, щоб підняти знову питання про відказність, про те, що мало ніхто з тих слідчих, з тих катів не був покараний за свої злочинства. В этот день, год тому была подобная акция. Тогда она прошла достаточно мирно, никто не был затриманий. Ось як покуль відбувається тепер, покуль тут нема затриманих. Міліція, цивільні в основному співпрацівники міліції сочаться за тим, що тут відбувається, знімають на камери, але не вмішуються в події. Але ось позалетась, після подобної акції, було затримано 5 активістів Молодого фронту і активістка Наталія Гарачка. На раніших акціях так само були затримані в основному після акції, тобто не виключено, що ось такі події потім закінчаться некими репресіями. Нагадаю, що так само, що ось летось один з удільників такого ланцюга пам'яті, який просто стояв со зничкою, ну і виказувався ось під час інтерв'ю, і він проінформував, що його все-таки притягнули до відказності, притягнули у суд. Тобто не виключено, що ці люди так само звідують репресії за свою діло в цій акції.
Зараз підійдемо до Миколая Сладкевича, акція хутко завершиться, тому спитаємо його, як все проходить, як він оцінює це. Їхні загади. Тому ми повинні приходити сюди і нагадувати їм. Я розумію, що це головне місце страху Білорусі. Саме, мабуть, одно з самих страшних місць, і прийти сюди нелегко. Але коли ми будемо тільки до могил ходити, то вони будуть нас розглядати як так само як потенційних ахвяр, які собі вже місце там прикладають. Тому ми прийшли сюди і кажемо їм, ми пам'ятаємо, ви откажете за все, що ви робили. І навіть ваші мертві попередники, вони будуть названі, і вони так само, хоч перед судом громадства, хоч уявним, вони стануть. Безумовно, я лечу так, коли казати щиро. Вот 20 чоловік тут, це то саме, або навіть більше, ніж 2000 за Кольцевою. Але на контррепресію, як це не дивно, поки що, тут буде безпечніше, ніж коли ніякої реставрації. Тому що ужити прямі репресії супроти нас, це значить підписатися вже до кінця, що вони обороняють катов. Це вже подпись поставить. Мы переемники, мы принимаем на себе отказность. И они будут денежить больше закрытыми подлыми методами, потом какую повестку, штраф там нескольким человекам и так далее. Ну, могли еще не пустить там ГАИ туди-сюди, але зараз на вот это не удалось, потому что тут делегация Європейського парламенту. Ви зверталися, Миколай, ви зверталися до їх, да. Ці є вони тут? Я звернувся, бо сам важливий був факт публічного зворота. Я амаль був упевнений, що їх тут не буде. Але я упевнений так само, що тепер вони мусять назирати за цією ситуацією. І хай вони там уже з Макеєм домовляються, як Макей домовлявся з Вакульчиком, Мішуневичем, щоб людей не чапали. Грубо кажучи, так. Хоч ніяка користь з цих так званих діалогців. А ось чому ви так, ви кажете, що ви були упевнені, що вони сюди не прийдуть назирати? Тобто це що, у руслі певної політики? Я просто гляжу, як міняється Європейський Союз. Як він сходить до реал-політик від своїх власних ідеалів. Це не значить, що ідеали кепські, ці неправдиві. Це говорить просто, що люди вельми хутко привикають до їх. Починають розглядати як нечто звичайне і неважне, які користаються виниками боротьби своїх попередників. І це вельми кепсько може скончитися. Ну, ось сьогодні немає затримання тут, так може бути це не дрянно? Я ще раз кажу, що, по-перше, затримання тут це просто підписатися під європейськими КНВД, взяти на себе відказність. І вони, коли день будуть які там репресії, то потім супроти організаторів, повістка, заочний штраф і так далі. Але справа навіть в тому, що на це пойти, коли тут делегація Єврозв'язу, яка запрошена, і вона усприйме це на свій кошт. Вони мусять сочити за цим. Вони мусять навіть десь там просити, ви їх не трогайте, пожалуйста. Я кажу, хоч ніяка користь їх, з цього діалогу, а то на сміх людям. Їздять, що вони виїздили тут. У вас більшого користі немає, так ви думаєте? Беларусь, сегодня стало ведомо, что в Беларуси будут размещены новые радиолокационные комплексы «Самарканд». Это новейшая российская такая техника. Про что это, на вашу думку, свідчить? Россия, можливо, рихтується вже до ракет середньої дальності від Трампа. Вона рихтується, вона демонструє своє некое узмацнення. Але це чисто оборонча зброя. Тут головне, щоб вона була розміщена ні в яких інших місцях, окрім російських воєнних об'єктів. І щоб квоти на військовців на цих об'єктах не були перевищені. Ще за все, коли кажуть про Мінськ, це як під Вілейкою. Але там 250 служащих тільки може бути. Коли вона у неким іншому місці буде розміщена, це буде свідчити, що тут з'явилася російська нова база. Це вже серйозно. Будемо назирати ситуацію, бо поки невідомо, де вона буде. Але, на вашу думку, це свідчить про те, що Білорусь утягується ось у орбіту російську? Безумовно. Росія починає активізовуватися. Супростояння з Заходом, так? Поки вони ще мають яку силу, поки не ослаблі, вони хочуть взяти по максимуму. Я боюся, щоб цим максимумом не була наша країна. Я роблю для цього все можливе. Я озвучую плани, можливі версії, озвучую ту навіть неперевірену інформацію. Я роблю це не тому, що хочу вангувати і сказати, я мав рацію. Я хочу, щоб це не відбулося.
Я хочу, каб была притягнута увага, каб яны апраўдваліся, каб яны давалі тлумачэнні. Як было напярэдадні вучэнняў 2017 года, калі мы выходзілі за некалькі месяцаў, мы прымусілі іх апраўдвацца. А ў гібриднай вайне, калі ты прайграеш інфармацыйную, апраўдваешся, то далейшыя дзеянні немагчымы. Зараз яны не апраўдваюцца, яны ціха робяць. І гэта яшчэ больш палохае мяне. Дарэчы, вось да пытання калегі пра супраціў магчымай расійскай нейкай агрэсіі. Ці плануеце вы, вось ці думалі вы ўжо пра нейкія мерапрыемствы кшталту там акцыі, напрыклад, як была перад захадам 2017, калі будзе пагроза гэтая нарастаць? Што вы плануеце Мы будзем рэагаваць, і мы будзем рэагаваць на небяспеку адэкватна гэтай небяспецы. Калі будуць нейкія крокі, мы будзем выводзіць людзей на вуліцы. Мне не хацелася пра гэта казаць, але калі дойдзе да уже будуць самыя зброшныя сцэнары рэалізаваны, то мы будзем таксама рэагаваць адэкватна. Мы будзем бараніць сваю краіну, а што рабіць? Дзякую, гэта быў Мікалай Статкевіч, арганізатар гэтай акцыі, вядомы палітык беларускі, апазіцыянер, былы кандыдат на прэзідэнта, палітвязень. Мікалай Статкевіч у мінулым годзе таксама праводзіў такі ж ланцуг памяці. І вось сёння ён прыйшоў разам з прыкладна 20 актывістамі. Людзі запалілі звічкі. І вось ужо 35 хвілін яны прастаялі тут каля ганка цэнтральнага будынку КДБ. Мікалай Статкевіч дзякуе ім і заканчвае відаць акцыю. Што мы нагадалі пра тыя злачынствы, якія былі зроблены за гэтымі сценамі. Што мы нагадалі папярэднікам катаў, што адказнасць будзе і за іх дзеянні таксама. Я прапаную вам паставіць зараз знічы на прыступкі гэтага будынку. Яны схаваліся ад нас, яны нас замуравалі свае дзверы. Так яны баяцца гэтага напаміну. І таксама я прапаную падысці да аднаго месца. Мы не можам падысці да амерыканкі, дзе трымалі, забівалі людзей. Туды, якая яна ў двары. Але тут з таго боку ёсць сцяна, куды выходзілі падвалы, дзе у якіх былі расстрэлы. І я прапаную паставіць знічы тут, а потым яшчэ мы захавалі некалькі знічоў, паставіць іх каля той сцяны. Дзякуй, сябры! Пакуль мы жывыя, Беларусь будзе жыць. Жыве Беларусь! Толькі што мы чулі Мікалая Статкевіча, ён прапанаваў паставіць знічкі на прыступках будынку КГБ і сказаў, што ёсць яшчэ некалькі знічак, яны збіраюцца паставіць іх па вуліцы Урыцкага да будынку Міністэрства ўнутраных спраў, дзе па звестках Мікалая Статкевіча ў падвалах, у сутарэннях таксама адбываліся расстрэлы зняволеных, затрыманых. Ну, мы зараз паглядзім, ці пойдуць туды людзі. Вось мы бачым 8 ці больш знічак. Ну так, Мікалай Статкевіч, і за ім ягоныя паплечнікі. Я бачу тут гаспадар Скавыша, Троцкага. Яны пайшлі, до таго месца, дзе па звестках Мікалая Статкевіча у сутарэннях праводзіліся расстрэлы. Мікалай Статкевіч згадаў гісторыю, якая з'явілася ў канцы 80-х гадоў, пра тое, што там падчас рамонту былі знойдзены закапаныя ці замураваныя целы расстраляных, і яны добра выглядалі. Уражанне людзей, якіх знайшлі, было такое, што это людзі, гэтыя пахаваныя былі нядаўна там. Но аказалася, што это ахвяры рэпрэсій. І потым гэтыя целы былі вывезеныя і недзе перахаваныя. Мікалай Статкевіч сам не бачыў гэтых целаў, але он кажа, што па горадзе хадзіла шмат пра гэта размоваў. І ён не выключае, што это была рэальная гісторыя, бо сапраўды тут у этом будынку, у сутарэннях праходзілі допыты
могли отбываться и расстрелы. Нагадаю, по звестках историка, доследчика Леонида Маракова, помнік якому якраз сьогодні був відкрит на Заходніх Могилках, у будинку этого, у сутвореннях этого будинку было расстреляно у ночь с 29 на 30 кастричника больше за 100 представников белорусской интеллигенции, среди них ведомые поэты Олесь Дудар, Кась Зарецкий, іншие ведомые особы, больше за 100 человек. И Леонид Мараков открыл этот спис, и эта ночь стала таким символичным днем, когда означается вот День памяти ахвяр сталинских репрессий. Означается белорусской громадскостью, не уладами. Этот день не признается. Як за символічний 8 клас Таткевич розказує, що тут його не версії. Вони не були чуваться. Але тут так само тримали не тільки американці, тут забивали людей. І тут нема ні меморіальні шильди, тут вони спробують замурувати нашу пам'ять. Але ми ніколи не забудемо про це. Тут буде музей. Господар Таткевич, откуда у вас звестки, що менавіта вот тут ви показуєте? У гэтых підвалах. Вам ніхто показував з будівнику? Гэта ведаюць людзі, гэта відно з архіваў. Можаце больш падрабязна, спадар Васильчык вам раскажа, кто шыльду нават некалі вешалі в БНФ, а эту шыльду разрывалі. Я думаю, што мінчане, усе грамадзяне Беларусі павінны ведаць таксама гэта месца. Ну так, это старый будинок МКУС, так? Так, стары будынак НКУС, тут так само, у адрозненне ад амерыканкі, мы можам хаця б падысці да сцяны этого будынку. Варта шанаваць магілы, дзе іх стрэлялі, куды завозілі забітых, але забівалі тут. Трэба прыходзіць, дзе забівалі, дзе сядзяць каты. Калі мы гэта не робім, то мы проста, кажуць, патэнцыйныя ахвяры. Нагадаю, мы знаходимся на рагу улицы Урильской. Теперь это городский вал, пробачьте, это городский вал. И проспект Незалежности Миколай Таткевич обвестил хвилину молчания. Нагадаю, это Радио Свобода. Мы ведем наупростовый репортаж з акції «Ланцюг пам'яті», яка закончилася ось зараз, тільки що хвилини мовчання по розстріляних, забитих у сутвореннях будинку НКУС. Миколай Таткевич привів людей до будинку, де усталювали ось 4 знічки у пам'ять про розстріляних погодні звісток, якими оперує Миколай Таткевич. Тут у сутвореннях були знайдені паростки людей расстреляных и потом вывезены, перезахованные у неведомом месте. Гаворка про тих, хто був розстріляний під час сталінських репресій у 30-ті роки, але докладно ні прозвища, ні кількість цих осіб не висвітлені. Між тим, некоторые звістки про ті розстріли все ж таки є. Дослідчик Леонід Мараков знайшов списи, склав списи з інформацією, яку зібрав в архівах, списи більше за 130 представників інтелігенції білоруської, які були розстріляні у ніч з 29 на 30 кастричника. І цей день відзначається громадськістю як День пам'яті ахвяр сталінської репресії. Ось якраз присвячений цьому дню і була присвячена цьому дню була акція «Ланцюг пам'яті», яку провів Миколай Таткевич. Разыходятся активисты, уже фактично разошлись, еще застались тут журналисты, еще застались сопрацовники милиции, назиральники сочились за этой акцией и означали, что покуль не было никаких затриманий, махчима
яна закончыцца паспяхова, ну, адносна паспяхова, без затрыманняў, я маю на ўвазе, хаця такія выпадкі бывалі, што пасля падобнай акцыі, як мінулагодній, людзей потым выклікалі позовамі ў суд і штрафавалі ці накладалі на них іншыя спагнанні. Пакуль тут адбываецца такое незразумелае таптанне на месцы, мы знаходзімся на рагу вуліцы Гарадскі вал і Незалежнасці, праспекта Незалежнасці. Перад будынкам Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі, якім з канца 30-х гадоў знаходзілася і НКУС, Народны камісарыят унутраных спраў. І вось па звестках сутарэння гэтага будынку адбываліся расстрэлы. То бок не толькі ў Курапатах, не толькі ў Лошыцы, не толькі ў лесе, дзе цяпер знаходзіцца парк чалюскінцаў, паводле даследчыкаў, але і тут у сутарэннях гэтага будынку адбываліся расстрэлы, так і меркаваў у прыватнасці даследчык Леонід Маракоў. І паводле яго дадзеных якраз гэтыя больш за 130 чалавек у эту ноч былі расстраляны менавіта тут. Актывісты пайшлі зноў да будынку КДБ. Мы таксама праследуем за імі. Хаця реально акцыя ўжо закончана. Яна пачалася ў 7 гадзінаў і вось уже без 15:08 заканчваецца. Ну, Миколай Статкевич так і папярэджваў у самым пачатку акцыі, што яна працягнецца 40 хвілінаў. І ён сказаў, што гэта напамін не толькі пра сотні тысяч загінулых падчас рэпрэсіяў, але і напамін пра тое, што людзі, якія рабілі гэтыя злачынствы, не панеслі, большасцю не панеслі ніякай адказнасці. А іх нашчадкі, якія паводле Статкевіча знаходзяцца ў тым будынку, ён указваў на будынак КДБ, дагэтуль не асудзілі гэтых рэпрэсіяў. Спадар Миколай, акцыя закончена, так? Так, безумоўна. Ну, як вы ацэньваеце яе? Я ацэньваю, што яна дасягнула тых мэтаў, якія заяўлены, што яна адбылася, тады традыцыя захоўваецца, і вся Беларусь, хто жадае, можа пабачыць, якая што ёсць людзі, якія прыходзяць сюды і нагадваюць нашчадкам злачынцаў пра злачынцы іх папярэднікаў і пра адказнасць іх уласную ў будучыню. Я думаю, гэта вельмі важна, таму што, яшчэ раз, это место страха. Акция у центре и акция за Кольцевой – это разные речи и по, скажем так, необходной смелости для удельников и по уплыву. Я ведаю, что в этом доме робить вельми багато, каб эта акция не отбывалась. Яны робят шмат рухов, каб подтягнуть увагу людей. Але пойти на лобовые репрессии – это значит взять на себя отказность за рэпрэсіі сваіх папярэднікаў. Яны пакуль што на гэта не ідуць. А чаму, на вашу думку, асвятляць такія акцыі не прыязджаюць прадстаўнікі дзяржаўных медый, дзяржаўнага тэлебачання? Ці прыйдзе такі час? Это рытарычнае пытанне. Нашы калегі з дзяржаўных медый прыйдзе, вы будете там некім начальнікам на беларускай тэлевізіі, будете адпраўляць туды маладых журналістаў. Трэба адпраўляць, а сумленна яны не хочуць, так? Так адпраўляць трэба. Ужылі слова сумлення адносна да гэтых людзей, не смяшыце мяне. Дзякую вам вялікі, што вы прыходзіце. Да пабачэння. Но мы будем заканчивать наш репортаж. Это была Радио Свобода, Олег Разделович. Я вел репортаж с проспекта Незалежности, где к будинку КДБ проходила акция «Ланцуг памяти», присвяченная памяти расстрелянных, репрессованных представников интеллигенции. В эту ночь больше за 100 человек было расстреляно. И нагадаю, праз гадзіну у Курапатах адбудзецца працяг этой акции, там отбудется вечеры на памяти этих поэтов.
будут зачитываться их верши. Радио «Свобода» будет вести навопростовый репортаж про гадзіну Шкурапатов. Закликаю вас назирать за этим и принять удел в этих мероприятиях. Это был Олег Разделович, а оператор Андрей Рябчик. Мы с вами развитываемся.